Вы маеце рацыю, адраджэнне беларускай мовы залежыць ад нас саміх. Вельмі прыемна, калі маладыя людзі робяць свой кантэнт на мове, а гэта ўжо добры занятак ці што там, вось, і так далей. Да, я з вамі згодны, што беларуская мова адраджаецца і, канешне, у гэтым выпадку я вельмі здрошчу украінцам, якія, нягледзячы на палітычную сітуацыю, да яе яны вельмі шанавалі сваю украінскую мову, ну, в адрознасці ад нас, беларусаў. Вось. Багата беларусам яна не патрэбна, ну, не суть. Суть у тым, што тут двойственнасць мнений некая. З аднаго выпадку, якая розніца, на якой мове размаўляць, калі большасць размаўляе, ну, і гэта палітыка глобалізацыі, русіфікацыі, гэта, можа, на гэта мала хто звяртае ўвагі. Галоўна, каб было ўсім камфортна, да? Стабільнасць і гэтак далей. А з другой стороны, ну, адраджаецца. Да, і таксама адраджаецца, памрэ. Ну, ад гэтага жыць горш не стане. А з другой стороны, гэта ж часціца нашай государственнасці, дзяржаўнасці, таму згубіў яе, мы згубляем частку сваёй незалежнасці у некім смысле. Хаця, опять же, багата людзей за мной не згадзяцца. Ну, тым не менш, як ёсць. Ну, опять же, украінцы, вы малайцы. Вось. Вось так.